Люблю вандраваць. Часам гэтая схільнасць ублытвае мяне ў авантурныя падзеі, якія не да твару такой самавітай асобе, як я, з навуковай ступенню, кніжкамі і працай у сталічным музеі. Ды не. Гэта я перабольшваю наконт маёй самавітасці. Па-ранейшаму не паважаю сур'ёзных пасяджэнняў і павучальных размоў. Увогуле цярпець не магу тое, што называецца упарадкаванасцю. Акуратныя стосікі аркушаў і кніг на пісьмовым стале выклікаюць у мяне адно жаданне – зараз жа раскідаць іх. Утульна я адчуваю сябе толькі ў мастакоўскіх майстэрнях, там, дзе састаўленыя ўздоўж сцен кераміка і палотны, дзе на паліцах аскепкі невядомых пасудзін і дзівосныя букеты сухіх кветак і птушыных пёраў, дзе можна знайсці зусім нечаканыя прадметы, ад чалавечага чэрапа да ліхтара, з якім у мінулым стагоддзі абходчык чыгункі сустракаў цягнік, дзе ў паветры прапахла малейнымі фарбамі, нібыта празрыстыя мятлушкі, лунаюць душы ненапісаных карцін. У антыкварнай філіжанкі нальецца кава і пойдзе размова пра мастацтва. Я з тых, хто пры мастацтве. Як я хацела быць у ім. Але калі зразумела, што не магу быць сярод лепшых мастакоў, перавялася з мастацкага на мастацтвазнаўчае аддзяленне. Не ведаю, можа, і ўчыніла глупства. Але і на сваёй цяперашняй дзялянцы спрабую нешта зрабіць. Жанчына з неўладкаваным лёсам. Так, здаецца, гаворыць пра тых, такіх як я. Бліжэйшая сяброўка Нюта сцвярджае, што мой характар і вобраз жыцця проста не выцерпіць ніводны нармальны мужчына. Цікава, а хто на яе думку нармальны мужчына? Я не ведаю. Маё першае і самае моцнае каханне Альберт Свянткоўскі, мастак. Пазнаёміліся мы з ім на першым курсе.
Таленавіты быў вельмі. За талент яму ўсё прабачалі, пропускі заняткаў і дробныя хуліганскія ўчынкі кшталту намазанага фосфарам чэрапа ў лабаранцкай. Альберт і сказаў мне наконт маіх перспектыў у мастацтве. Гэта ў яго стылі. Гаварыць, што ён думае, і рабіць, што ён хоча. Я не была настолькі амбіцыйнай, каб пакрыўдзіцца, тым больш ён зусім не хацеў мяне крыўдзіць. Каханне наша трывала да 5-го курса, да гэтага часу Свянткоўскі паспеў усвядоміць, што я абсалютна непрыдатная для таго, каб грыць ему пантофлі, падаваць каву ў ложак і прабачаць лёгкія флірты дзеля натхнення. Моя неземная прыгажосць засталася занатаваная на яго палотнах, а ў мяне застаўся ягоны стары цюднік, якім я часам карыстаюся. Развіталіся па-сяброўску, ён нават зрэдку тэлефануе мне, па справах, зразумела. Адгадаваў бараду, дабіўся вядомасці, 2 разы развёўся і 3 разы жаніўся. Але Бог з ім, з Альберцікам. Мы былі занадта маладыя, каб грунтоўна псаваць адно аднаму жыццё. А вось наступнае і апошняе каханне Радаслаў Дудкоўскі. Ледзь не пахісно маё аптымістычнае светаўспрыманне. Пасля таго, як Свянткоўскі апошні раз выпіў у маім пакоі філіжанку кавы і дэманстратыўна памыў яе на развітанне, працэдура, якая ніколі дагэтуль не адбывалася без майго напамінку, я падрыхтавалася да пажыццёвай самоты. Але Радаслаў, Радзік, быў поўнай супрацьлегласцю абцяжаранаму ўласнай геніяльнасцю Альберціку. Ён таксама мастак, і нават някепскі. У адрозненне ад шматколернага альбертавага буйства, Радзік успрымаў свет ахраматычна. Яго гравюры па-свойму стыльныя, акадэмічна правільныя, і ў той жа час з нейкай дзівінкай, няўлоўнай няправільнасцю, ад якой звычайныя відарысы ператвараюцца ў снабачанні. Радзік пераканаўча давёў мне, што я ідэал жанчыны увогуле і ягоны ідэал у прыватнасці. Ён прыходзіў маю аднапакаёвую хрушчоўку, якая засталася ад бабулі з букетамі ружаў. Варыў украінскі боршч на пліце, якую я ўключала толькі дзеля таго, каб згатаваць гарбату, заварваў зёлкі, калі я хварэла. Ну, і зразумела, занатоўваў для вечнасці маё аблічча ў чорна-белым варыянце. Карацей, усе сяброўкі сваякі адзінадушна вынеслі вердыкт, што дурная буду, калі такога мужика адпрэчу. З Радзікам мы дайшлі нават да ЗАГСа. І тут пачалося. Высветлілася, што акрамя гаспадарчых здольнасцей
У майго мужа хапае комплексаў і неўрозаў, і я мушу штодзень падтрымліваць яго ў бязлітаснай і няўдзячнай барацьбе. Радзік супраць усяго свету. Таму што навокал усе былі зайздроснікі, паклёпнікі, хітруны і лгуны, спрытныя бездары і кар'ерысты. Над імі узвышаўся кшталту антычнай статуі Немезіды бездакорны Радзік. Кожны дзень я мусіла выслухоўваць скаргі і жахлівыя падрабязнасці гэтай барацьбы. Цэлы год я ўспрымала мужа ўсур'ёз, як магла, спачувала, падтрымлівала, падзяляла абурэнне, пакуль аднойчы не паназірала за ім сярод ягоных калег. Пасля я паспрабавала тлумачыць бескампраміснаму змагару, што спадар Н, магчыма, зусім не хацеў яго пакрыўдзіць, а спадараняка не падбіраецца да яго пасады. У такія моманты я з адзінага саюзніка ператваралася ў аднаго з ворагаў. І Радзік бег у сваю майстэрню, яна была якраз непадалёк, зачыняўся там і маляваў. Потым з'яўляўся задаволены млявы і паблажліва дараваў мне. Відаць, для творчага натхнення яму неабходны быў выплеск адмоўных эмоцый. Колькі я перажыла ўсё маё. Ён ваяваў з маім мастацкім вэрхалам і ўдзелам у экспедыцыях. На пачатку нават штовечар пералічваў грошы ў маім кашальку і высвятляў, куды я столькі патраціла. І гэта можна было б дараваць, але Радзік не хацеў мець дзяцей. Ён лічыў, што свет занадта недасканалы, каб ствараць на пакуты яшчэ адну нявінную істоту. Спатрэбілася 2 гады, каб я ўсвядоміла, што маю справу з няўротыкам і эгацэнтрыстам, нягледзячы на тое, што ён варыў украінскі боршч і падносіў мне пантофлі. Радзік павёў сябе высакародна і пакінуў мне прас і радыёпрыёмнік «Гарызонт». Астатнюю бытавую тэхніку і частку мэблі перавёз да маці, якая была на 7-м небе ад таго, што любы сыночак нарэшце пакінуў гэтую змяю і п'яўку ў адной асобе. Забылася згадаць, што часам Дудкоўскі забягае да мяне, каб упэўніцца, што без яго я не магу даць рады гаспадарцы і ўвогуле прападаю. Пачалося ўсё з альбертавага званка 7:01 раніцы, да яшчэ цёмнай зімовай парой, хрышчэнскімі маразамі, калі нават з-пад коўдры не хочацца вылазіць. «Кася, справа важнецкая. Ну, да прачынайся ж ты хутчэй, а? Ага. Цудко памёр. Ай, які? Ну, нічыпар Цудко, знаў я. Учора зямляк паведаміў. Засталіся калекцыі, карціны. Кландайк для навукоўца». Я злосна намацала босай нагой пантофлю, якая схавалася пад скрыню за будкам. «Спачуваю, вядома, але
Памятаю я твайго цудку, памятаю. Думаю, калі ў ягонай калекцыі было, што варта, даўно забраў якісьці музей, куды ён толькі не звяртаўся са сваімі шэдэўрамі. Ведаеш, колькі такіх дзядзек з невыноснымі амбіцыямі па нашых вёсках ды мястэчках. Я іх бачыла досыць, і без тваёй пратэкцыі. Я ведала Альбертаву схільнасць да дзівакаватага дзядзечкі-земляка. Па-першае, таму, што земляк, па-другое, цудко ледзь не маліўся на знакамітага суродзіча і ладнае месца ў сваім музеі адвёў для матэрыялаў пра Альберта. Да таго ж рэгулярна друкаваў у раённай газеце водгукі на ўсе акалічнасці яго творчага шляху. Што ж, добрае слова і кату прыемна. І Свянткоўскі апекаваўся самадзейным калекцыянерам, які да таго ж, што самае страшнае, быў і самадзейным мастаком. Запрашаў на выставы ў сталіцу, прыводзіў на кансультацыю да мастацтвазнаўцаў, гэта, значыць, і да мяне. На жаль, адкрыцці правінцыяльнага энтузіяста не вытрымлівалі прафесійнай праверкі, а яго ўласны жывапіс увогуле псаваў рэпутацыю. Таму я, хаця і разумела Альберцікаў клопат праспачылага, але не збіралася падзяляць яго. Старая, ты не ўяўляеш сабе, ад чаго адмаўляешся? Ды я сам бы паехаў, але сёння вечарам адлятаю ў Швейцарыю. Згодзін з табой, дзед быў страшэнным дылетантам, надаваў значэнне многім нявартым таго рэчам, але з другога боку, таму сапраўды унікальныя творы ён мог не ацаніць. Ты ж не была ў ягоным музеі, а я быў. Гэта такія сутарэнні, такія завалы матэрыялу. Зараз усё парасцягаюць, круцяцца там розныя падазроныя асобы. Шкада, ведаеш, шкада. З'ездзі хоць на пару дзён, зірні прафесійным вокам, можа, нешта адбярэш для свайго музея. Ды прычым тут я? Няхай цудкоўскімі скарбамі раённы музей зоймецца, як і належыць. Разумееш, дзед марыў, каб ягоныя экспанаты трапілі ў сталічны музей, а з раённым меў адносіны, мякка сказаць, складаныя. Ён 100 разоў мяне прасіў, калі што, каб я сам паклапаціўся пра ягоныя зборы. Па-першае, зіма. А зімой па правінцыі ездзіць задавальнення мала. Па-другое, у мяне толькі пачаўся адпачынак, і я ведаю, як правяду яго. У цяпле, на ўласнай канапе. Паслухай жа, мы табе ўсё кампенсуем. Зайдзі ў Міністэрства культуры, табе камандзіроўку аформіць аж на 2 тыдні, рэкамендацыі да мясцовага начальства дадуць, прашу цябе, Калі ты пашкадуеш, што з'ездзіла, я гатовы перапісаць сваю князёўну ў зялёных танах.
Гэта было значнае абяцанне. Партрэт князёўны наш з Альберцікам яблык разладу, відаць, да просьбы земляка Альберт ставіўся сур'ёзна. Не магу нічога сказаць пэўна. У мяне зусім іншыя планы. Вядома, я паехала ў забытае Богам Наўе, загубленае сярод лясоў і балот заходняй Беларусі, страшэнна незадаволеная сабой светам. Паехала, прыхапіўшы Альбертаў эцюднік, а раптам натхненне сыдзе, не ведаючы, у якую гісторыю патраплю.